У Гомелі вызначылі пераможцаў гарадскога этапу рэспубліканскага конкурсу педагагічных работнікаў «Настаўнік года Рэспублікі Беларусь». На абласных спаборніцтвах горад прадставіць каманда з 8 прафесіяналаў. З 32 лепшых настаўнікаў на раённых этапах у гарадскі фінал трапіла палова. 8 з іх сталі суперфіналістамі і атрымалі права прадставіць горад на абласных, а ў выніку перамогі на рэспубліканскіх спаборніцтвах. Дарэчы, на гэтым узроўні гамяльчане лепшымі яшчэ не былі. Па словах саміх удзельнікаў, рэспубліканскі конкурс педагагічных работнікаў – гэта не толькі магчымасць прадэманстраваць свае прафесійныя здольнасці, але і стымул для далейшай самарэалізацыі. Пераможцы конкурсу вызначаюцца па канкрэтных прадметах – ад фізікі і замежнай мовы да хіміі і біялогіі. Але галоўнае патрабаванне для ўсіх – аданасць прафесіі, творчы падыход да справы, дабрыня і цярпялівасць. Настаўнік французскай мовы Віктор Смольскі выкладае французскую мову больш як чвэрць стагоддзя. Па яго словах, за гэты час дзеці значна змяніліся, але і сёння для кожнага можна знайсці асабісты падыход. Быць гібкім, то есть адаптироваться і видіць напротив себя других дітей, то есть сохранить эффективность работы тех лет, чтобы суметь достучаться до этих новых молодых людей. Ну, получается, это психологическая и педагогическая гибкость. Я всегда в контакте с молодыми. И я думаю, что это позволит мне оставаться молодым, ну, во всяком случае, до самой пенсии, чтобы душою не стареть. И мне нравится преподавать, делиться теми знаниями, которые у меня есть.